Вітаночки, шановныя, радая вельмі, што вы завіталі. Так, хаця бачу, што пакуль толькі адзін чалавек, але ўсё адно я вельмі радая цябе бачыць. Што ж, я вельмі рада зноўку прысутнічаць на стрыме уласнай асобай. І, як бачыце, я змяніла вобраз, цяпер я ў летнім сваім вобразе. Гавайскую кашулю я зрабіла сабе сама, а вось гэты цудоўны лавец сноў, які вы бачыце на маім рогу, намалявала мне Віка. Спасылкі на яе профілі можаце знайсці ў апісанні майго канала, а таксама я кіну у апісанні відэа, калі закіну яго на YouTube. А сёння мы будзем гуляць у гульню, якая паслужыла натхненнем для гэтага лаўца сноў. Вось гульня называецца Everdell. Першапачаткова гэта настольная гульня, а мы сёння будзем гуляць у камп'ютарную адаптацыю. Яна крыху адрозніваецца, але агулам яна вельмі падобная і можна атрымаць уяўленне пра тое, што гэта ўвогуле за гульня. Ну і каб разабрацца, што ў ёй адбываецца, давайце спачатку пройдзем навучанне. Туторыял. Пачнем з самага пачатку, і я буду перакладаць навучанне і заадно разбяремся, што ў гэтай гульні патрэбна рабіць. Ось такое вялікае дрэва, яно называецца вечнае дрэва, і гульня пачынаецца. Што ж, вось гэтая мышка будзе нас вучыць. Дарэчы, гэтая мышка гэта каралева Эвердела, так што знаёмцеся з яе вялікасцю і пачынаем. Вітаю ў цудоўным свеце Эвердела. У пачатай вялікага вечнага дрэва раскінулася зямля імшыстых далін і бурлівых ручаёў, і табе наканавана яе адкрыць. Сёння вы навучыцеся, як атрымліваць рэсурсы, будаваць пабудовы і наймаць істот для свайго горада. Вы пачынаеце гульню з двумя працаўнікамі ці працаўніцамі, гэта вавёрачкі. У гэтай гульні, дарэчы, 4 віды працаўніц. Па-мому, дапаўненне раскрываюць больш, але гэтая гульня камп'ютарная, яна адпавядае базавай версіі гульні, то бок у нас 4 віды. Гэта вавёрачкі, мышкі, чарапашкі і вожыкі. Ось, і вожыкі. Але ў навучанні мы будзем гуляць з вавёрачкамі. Працаўніц можна выкарыстоўваць, каб наведваць лакацыі, пазначаныя лапкамі. Вось яны, гэтыя лакацыі, на гульнявым полі, якія дазваляюць вам атрымліваць рэсурсы і ўзнагароды. У свой ход вы можаце выканаць адно з 3 магчымых дзеянняў: размясціць працаўніцу, разыграць істоту або пабудову і падрыхтавацца да наступнага сезону. Што ж, вось тут пазначаная лакацыя з галінкамі. І каралева нам кажа, што мы можам даслаць вавёрачку працаўніцу, каб здабываць галінкі. Для гэтага патрэбна прыцягнуць яе на падсвечаную лакацыю. Вось так, прыцягваем і атрымліваем галінкі. Адразу атрымліваем 3 штукі, як пазначана на той дошачцы. Вось здесь можна адсочваць рэсурсы, якія вы здабылі. Галінкі, якія вы атрымалі, могуць дапамагчы вам пабудаваць ферму. Перацягніце, паставце курсор на картку, каб яе прагледзець. Каб разыграць картку, вам патрэбна выдаткаваць рэсурсы, якія пазначаныя ў іх кошце. Вось яно падсвечанае кошт таксама. Галінкі, якія вы сабралі за апошнія дзеянні, дапамогуць, але таксама патрэбна яшчэ адна адзінка смалы. Дарэчы, вось ферма, тут пазначаны тут кошт
Cost, прачытала па-англійску. Тут пазначана, што пабудова ці істота дае, а вось тут пазначана, з якімі істотамі можа быць пабудова звязаная. І тут яна звязана адначасова з двума істотамі. Гэта, дарэчы, унікальная лакацыя, таму што ўсе астатнія звязаныя толькі з адной. І тут яны пазначаны як Harvester і Gatherer, што абодва гэтыя словы перакладаюцца як збіральнік ці збіральніца. І цікавы момант, што Harvester гэта той, хто збірае тое, што вырашчана ўласнаруч, то бок пасеяли збожжа, напрыклад, збожжа вырасла і вы сабралі. А Gatherer гэта той ці тая, хто збірае дары прыроды. То бок Harvester вырошчвае, Gatherer знаходзіць. І яшчэ адна фішка у арыгінальнай гульні у настолцы. Гэтыя мышкі, гэта мышкі, яны называюцца муж і жонка, але у камп'ютарнай версіі ёсць магчымасць, гэтая магчымасць называецца Everdell для ўсіх, і тады замяняе муж і жонка на Harvester і Gatherer, што як бы такім чынам пара можа не быць прывязаная да полу, і нават увогуле не абавязкова, што яны у шлюбе. Ось. Такая цікавая дэталь у камп'ютарнай версіі гульні. Ну ладно, цяпер мы працягваем навучанне. І працягваем. І каб атрымаць смалу, неабходную нам для будовы фермы, трэба перацягнуць выварочку працаўніцу на лакацыю, якая дае нам смалу. Цяпер вы маеце ўсе неабходныя рэсурсы, каб пабудаваць ферму, і можна перацягнуць на вобласць, на якой будуецца ваш горад. А сэнс гульні, власна кажучы, у тым, каб пабудаваць горад перад надыходам зімы. І хто пабудуе больш паспяховы горад у гэтай гульні, той выйгрывае. Таксама я ведаю, што у настольнай версіі гульні ёсць рэжым супраць гульні, то бок ты гуляеш не супраць іншых гульцоў, а супраць самой гульні, то бок аднакарыстальніцкі рэжым. Але у камп'ютарнай версіі, канешне, іншых гульцоў можа замяніць штучны інтэлект. Так, цяпер, калі вы разыгралі ферму, яна дадае адну ягадку да вашых рэсурсаў. Ось, цяпер у нас ёсць ягадка. Таксама ферма каштуе адзінку. Вось гэтыя жоўтыя кружочкі, вось яны пазначаны тут, гэта адзінкі пабедных ачкоў, пераможных ачкоў, як сказаць. Ну, карацей, адзінка ачкоў. Па-моему, дарэчы, у настольнай версіі гульні яны называюцца як ачкі славы ці нешта накшталт таго. Ну, няхай будуць пераможныя ачкі, раз яны тут так называюцца. У звычайнай гульні той гулец, які збірае найбольшую колькасць пераможных ачкоў, у канцы гульні перамагае. Ну, лагічна. Але разам з тым, наколькі я ведаю, калі некалькі гульцоў сабралі аднолькавую колькасць пераможных ачкоў, то выйгрывае той, у каго засталося больш рэсурсаў. І гульня скончваецца пасля таго, як усе гульцы прайшлі праз усе 4 сезоны: зіма, вясна, лета і восень. Вось, дарэчы, яшчэ адно адрозненне камп'ютарнай версіі ад настольнай. У настольнай версіі прыходзіцца толькі 3 сезоны: вясна, лета і восень. Тут яшчэ дадаецца зіма. І калі шчыра, я не ведаю чаму, таму што у першапачатковай версіі гульні сэнс заключаецца ў тым, каб падрыхтавацца да зімы. У вас ёсць вясна, лета, восень, і зіма — гэта мэта, да якой вы рыхтуецеся. Ну ладно, затое раунды ў гульні атрымліваюцца даўжэйшыя. Што ж, пасля таго, як усе працаўніцы заняты і не засталося картак, якія вы хочаце ці можаце разыграць, трэба падрыхтавацца да наступнага сезону. Падрыхтоўка да наступнага сезону выклікае назад вашых працаўніц, і іх можна выкарыстоўваць у наступным сезоне. І таксама вы атрымліваеце ўзнагароду наступнага сезону. І тут пазначана, што ў вясну вы атрымліваеце плюс адну працаўніцу, у
лета плюс одну працаўніцу і выцягваецца 2 карткі з лугу. Вось. Тут потым адкрыюцца новыя палі. Як бачыце, зараз гульнявая пляцоўка даволі пустая, але яна будзе паступова адкрывацца па меры праходжання навучання. І вось тут будуць ляжаць карткі, якія адкрытыя, якія можна цягнуць, тыя, якія спадабаюцца. Дарэчы, у вясну яшчэ даюць рэсурсы тыя падбудовы, якія пазначаны вось значком парастка. Ферма, вось якая у нас ўжо разыграная, таксама пазначана значком парастка. Гэта пабудовы, якія даюць рэсурсы. І яны актывуюцца і даюць зноўку тыя рэсурсы, якія на іх пазначаныя. І ўвосень таксама гэтыя пабудовы актывуюцца, і плюс 2 працаўніцы дададзеныя, каб можна было іх выкарыстоўваць. Ну што? Ну вось я якраз усе расказала, і цяпер каралева будзе пра гэта зноў расказваць. Арэгана, вітаначкі, вельмі рада цябе бачыць. Дзякуй, што завітала на стрым. Так, вясну плюс адна працаўніца, плюс рэсурсы. Улетку. І вось. Яна кажа, што можна падрыхтавацца да вясны, каб выклікаць сваіх працаўніц з дошкі, атрымаць дадатковую працаўніцу і актываваць ферму, каб атрымаць одну ягоду. Яны паскакалі такія міленькія. У настольнай версіі гульні ўсе гэтыя звярушкі, яны выразаныя з дрэва, таксама даволі мілыя і стылёвыя, але тут, калі яны на экране жывыя, гэта проста цудоўна. Міла. Так, зараз мы вавёрачкі, але можам пагуляць і за іншых. Зараз я праходжу навучанне, каб паказаць, як у гэтай гульню гуляць і у чым ввогуле сэнс, фішкі яе і ўсё такое. А потым зможам пагуляць за іншых. Розніцы ніякай няма, это просто можна выбраць тых звяркоў, якія больш даспадобы. Там ёсць мышкі, ёсць вожыкі і чарапашкі. Так што чацік можа заадно выбраць тых звяркоў, якімі хочаце пагуляць наступнымі. Квітнеючая вясна. Які цудоўны сезон, каб завесці новых сяброў. З гэтымі ягадкамі, якія выраслі на нашай ферме, мы маем дастаткова рэсурсаў, каб разыграць баржавую рапуху з нашай рукі. Вось яна. Так. Яна не хоча паказвацца. Ладно, зараз. І яна дае 2 галінкі за кожную ферму ў вашым горадзе. Ось яна. Баржавая рапуха – гэта істота. Істоты набываюцца за ягады. Вашыя пабудовы могуць, у той час як пабудовы могуць патрабаваць пэўныя камбінацыі галінак, смалы і каменьчыкаў. Робін Гойген, вітаначкі, радая бачыць на стрыме. Што ж. Таксама баржавая рапуха звычайная. Вы можете мець любую колькасць звычайных картак з адным імем у вашым горадзе. Можна некалькіх баржавых рапух разыграць, і яны дадуць свае ўзнагароды. Таксама у вашай руцэ ёсць картка, якая ўзнагародзіць вас за збіранне звычайных істот. Можна навесці мышку на школу, каб паглядзець. Вось, яна дае пераможныя ачкі за кожную звычайную істоту ў вашым горадзе. Вявёрка павіталася. Так, яны час ад часу вітаюцца, яны такія міленькія. Просто вельмі прыемна за імі назіраць. Школа – гэта картка, пазначаная клетачкай, і гэта картка, ось яна, картка квітнення, няхай будзе квітнення. Эфекты квітнення
адбываюцца напрыканцы гульні. Звычайна яны даюць дадатковыя пераможныя ачкі за збор пэўных тыпаў картак. Ну, у дадзеным выпадку гэта за звычайных істот. Скарыстайцеся працаўніцай зноўку, каб дапамагчы заплаціць за вашу школу. Вось, і нам падсвечваецца лакацыя, дзе можна здабыць 2 смалы. Ну, цяпер прыцягніце школу у ваш горад, каб атрымаць рэсурсы. Усе пабудовы маюць адмысловых істот, якія могуць быць разыграныя бясплатна, калі гэтая пабудова ёсць у вашым горадзе. Напрыклад, школа. Для школы гэта настаўнік ці настаўніца. Ну, гэта крумкач, таму няхай будзе настаўнік. Вам шанцавала. Выглядае на тое, што настаўнік — гэта апошняя картка ў вашай руцэ. Перанясіце яе ў горад, каб разыграць бясплатна. Вось, цяпер яна паказвае, што можна звязаць гэтыя карткі, можна і не звязваць, таму што часам у гэтым няма патрэбы, ці наадварот не дае пэўных эфектаў. І зараз мы звяжам і разыграем бясплатна, таму што ягадак у нас, як бачыце, няма. Цяпер ваша школа лічыцца занятай, што значыць, што вы больш не можаце разыграць настаўнікаў бясплатна. Што ж, на дадзеную... О, вось яшчэ одна вавёрачка павіталася. Як міла. Што ж, на сёння дастаткова навучання. Удыхніце і побачымся у наступным уроку. Што ж, давайте пойдзем на наступны урок. О, файна. Вось, дарэчы, падлік ачкоў. Тут лічацца пераможныя ачкі. Гэта ў першую чаргу яны высяляюць, хто перамог. Потым вось гэта, з гэтым мы пазнаёмімся далей. Гэта падзеі. Чым больш падзей, тым больш дадаецца да перамогі. Калі аднолькавая колькасць пераможных ачкоў, то лічыцца колькасць падзей і колькасць рэсурсаў. Што ж, а мы працягнем. Дарэчы, не забудзьцеся піць ваду, таму што ў такую спёку абавязкова патрэбна піць дастаткова вады. Што ж, вітаю зноў. Я радая абвясціць, што цяпер адважны спадар Шэлдан пагадзіўся спаборнічаць з вамі. Вось спадар Шэлдан, ён пазначаны, і ён гуляе за чарапашак. Сёння і вадзішкі, і квасу літрамі. Ой, выдатна. Я сёння таксама ваду жлучу літрамі і яшчэ мінералку, таму што акрамя вады у спёку важна таксама аднаўляць запас солей, таму што мы іх таксама страчваем разам з потам. Ну і недахоп солі таксама небяспечны для арганізма, як і недахоп вады. Так, дарэчы, я таксама зараз глытну. Ага, павіталіся з Шэлданам. Соль кампенсавала чыпсікамі? Ну, добра. Чыпсікі смачненькія. А з чым чыпсікі, дарэчы? Якія чыпсікі табе больш даспадобыя? Так, добренька. Тым часам каралева працягвае нам навучанне. Солью? Просто чыпсікі з солью? Ой, класна. Класіка. Гэта класна. Гэта дазваляе адчуць непасрэдна смак саміх чыпсаў без дадатковых араматызатараў. Крута. І карысна у дадзенае надвор'е. Галоўнае, таксама іх запіваць дастаткова. Лейс з соллю беларускія простыя. Крута. Беларускія чыпсы найлепшыя. Я таксама люблю пластынкі, разумею цябе. Праўда, я люблю не проста з соллю, а з рознымі смакамі, але з соллю паважаю. Так, давайте працягнем. Нам тут расказваюць, як раздаюцца карткі. Першаму гульцу раздаюцца 5 картак, і кожнаму наступнаму раздаецца
на одну больш, чым папярэдняму. То бок, калі 4 гульцы, то першаму раздаецца 5, другому 6, трэцяму 7 і чацвёртаму 8. Круто. Багата картак. 8 картак гэта, па-мойму, максімум, калі я не памыляюся. 3 лясныя лакацыі дададзеныя на дошку таксама. І дадаецца 4 з 3 і 4 гульцамі. Зараз у нас 2 гульцы, таму у нас 3 лакацыі. Гэтыя лакацыі адрозніваюцца ад адной гульні да іншай, і звычайна гэта найбольш плённыя лакацыі, куды вы можаце даслаць сваіх працаўніц. Вось, тут значна больш рэсурсаў, чым у астатніх. Тут 3 розныя рэсурсы, тут 2 смалы і 1 галінка адразу, а тут адразу 3 ягады, што дазволіць разыграць вельмі шмат істот. Што ж, вось Шэлдан адразу паставіў на лакацыю са смалой і галінкамі. Шэлдан зрабіў першы ход і размясціў свайго працаўніка ці працаўніцу чарапашку на лакацыю, ну, вось гэтую з 2 адзінкамі смалы і 1 галінкай. Такія лакацыі маюць пазнаку з закрытай лапкай. Гэта, ну, вось лапка, вось тут будзе лепш бачна, лапка абведзеная кружочкам. Гэта значыць, што гэта эксклюзіўная лакацыя, якая можа быць занятая толькі адной працаўніцай за адзін раз. Лакацыі пазначаны адкрытай лапкай, то бок вось лапка і такая паўкруг, паўдуга. Яны лічацца супольнымі і не маюць гэтага абмежавання. Ну, вось, і як бачна, унікальныя лакацыі, яны найбольш плённыя, з рэдкімі рэсурсамі і большай колькасцю. Мета і горы, вітаначкі, вітаю на стрыме, і радая бачыць. Так, давайте наведаем лакацыю з 3 ягадкамі каля Шэлдана. Ну што ж, ладно, хаця я хацела заняць вось гэту лакацыю, яна выглядае больш прывабнай. Што за здабыча? Гэта дае на 2 ягадкі больш, чым базавая лакацыя. Ага, Шэлдан заняў лакацыю з галінкамі. У вас ёсць дастаткова ягад, каб прывабіць вандроўніка у свой горад. Вандроўнік — гэта вандроўнік. Окей, няхай будзе назва карткі падарожнік, а назва тыпу картак вандроўнік. Гэта карта вандроўніка? Так, яшчарка. Яшчарка вось такая. Якая азначае, што яе здольнасць адбываецца толькі аднойчы ў момант, калі яна разыгрываецца. Гэты вандроўнік дазваляе вам выцягнуць 3 карткі. Нават лепш ён не займае месца ў вашым горадзе. Звычайна вы можаце мець толькі 15 картак у вашым горадзе, але падарожнік парушае гэтае правіла. Што ж, давайте разыграйце падарожніка і скарыстайцеся яго здольнасцю. Цяпер у вашай руцэ дасягнуты ліміт у 8 картак. Вы не зможаце выцягваць больш картак, пакуль не разыграеце ці скінеце некаторыя з іх са сваёй рукі. Што ж, окей. Шэлдан разыграў ферму. Так, мне зараз не дае працягнуць, але калі камеру перацягнуць вон туды, управа, можна будзе паглядзець горад сваіх супернікаў. Вы можаце заўважыць, што некаторыя рэсурсы лягчэй здабываць, чым астатнія. Каменьчыкі звычайна складаней за ўсё здабыць, тады як галінкі значна лягчэй. Некаторыя ну, вось, горад, дарэчы, горад Шэлдана, ён будзе бачны вось тут, і тут ён разыграў сваю ферму.
Некаторыя лакацыі і здольнасці дазволяць вам выбіраць, які рэсурс вы хочаце атрымаць. Наведайце гавань, лакацыю гавані, каб абмяняць некаторыя карткі са сваёй рукі на рэсурсы па вашым выбары. Што ж, вось лакацыя гавані. Хаця чаму не назвалі гэта рынок ці кірмаш? Ну ладно. Перацягніце карткі са сваёй рукі, каб скінуць іх. Вы атрымаеце адзін рэсурс на свой выбар за кожныя 2 скінутыя карткі. Што ж, што можна скінуць, што мне не патрэбна? Настаўнік, універсітэт, рэшчык, гісторык. Ух ты! Гісторыка гэта гадзінная вежа, і яна можа быць звязаная з гісторыкам. Я, напэўна, тады не буду гэта скідваць, каб разыграць гэту вежу і потым разыграць гісторыкі бясплатна. Што ж, універсітэт патрабуе доктара, гэта дае. А што дае універсітэт? Скіньце істоту ці пабудову са свайго горада. Атрымайце кошт гэтай карткі і атрымайце адзін рэсурс і адно пераможнае ачко. Вось гэта можна, таму што можна заплаціць галінкамі, каб атрымаць пераможныя ачкі. Няхай будзе так. І шахта? Не, шахта мне патрэбная. Можна яшчэ настаўніка скінуць, таму што, па-першае, няма школы, па-другое, мне не патрэбны яго эфект выцягнуць 2 карткі, адну сабе пакінуць, а адну аддаць апаненту. Таму няхай так будзе. І чаму мне не дае скінуць больш? Ну ладно. Я проста не хачу скідваць карткі, якія даюць рэсурсы. Ну ладно, тады яшчэ скінулась так. І яны хочуць, каб я скінула ўсе карткі, да вы здзекуецеся. Усё? Ну ладно. Ладно, гэта навучанне, таму, відаць, нас проста вучаць, каб мы навучыліся скідваць карткі ў гэтай лакацыі. Давайте возьмем адну галінку, адну смалу і 2 каменьчыкі. Гэта дасць дастатковую разнастайнасць рэсурсаў, якая таксама дасць больш за ўсё самых рэдкага. Ну што ж, цяпер Шэлдан ужо перайшоў у вясну. Шэлдан падрыхтаваўся да вясны, але у вас ўсё яшчэ зіма. Гэта можа прагучаць дзіўна, але розныя гульцы могуць у адзін і той жа час быць у розных сезонах. То, што у вас няма картак у руках, гэта не значыць, што вы не можаце разыграць карткі у свой горад. Луг дае іншую крыніцу картак. Вось, і нам цяпер прадставілі луг, і тут, як бачыце, 8 картак, якія таксама можна разыгрываць. Усе гульцы маюць доступ да гэтых 8 картак на лузе, і як нібыта яны ў іхняй руцэ. Ёсць некалькі тыпаў картак, таксама вядомых як колеры. Напрыклад, вось гэты крамнік, ну так, трусік крамнік, не, хутчэй заяц, так, заяц-крамнік, гэта картка кіравання. У адрозненне ад карткі вандроўнікаў і карткі, я ўжо забыла, як яна называецца, картка квітнення, няхай так, не квітнення, гэта картка
ну, хай будзе картка рэсурсаў са значком парастка. Картка кіравання не дае нічога прямо у той момант, калі разыгрываецца. Замест гэтага яна дае бонус, калі адбываюцца пэўныя умовы. Вось, напрыклад, крамнік дае нам ягадку пасля таго, як мы разыгрываем істоту. У гэтым выпадку, так, ён дае ягадку кожны раз, калі вы разыгрываеце істоту. Цяпер давайте разглядзім карткі накірунку. Гэтыя карткі даюць вам новыя лакацыі, каб даслаць працаўнікоў. Дасылаючы працаўнікоў ці працаўніц да карткі далягляду дазваляе вам скапіяваць любую базавую ці лясную лакацыю, нават калі яны занятыя працаўніцамі іншых гульцоў. О, як файна! Прыцягніце далягляд з луга ў свой горад, каб разыграць. Файна. І цяпер можна скапіяваць. Дайшоў час падрыхтавацца да вясны. Памятайце, што калі вы падрыхтуецеся да наступнага сезону, вы выключыце сваіх працаўніц, атрымаеце дадатковых працаўнікоў і актывуеце карткі са значком парастка ў сваім горадзе. Што ж, цяпер мы дагналі Шэлдана, ён у вясне. Шэлдан разыграў картку з адкрытым накірункам у сваім горадзе. Можна клікнуць на яго аватарку, каб паглядзець горад і паглядзець на яго таверну. Адкрытыя карткі накірунку гэта лакацыі, куды любы гулец можа даслаць працаўнікоў. Аднак, калі вы дасылаеце працаўнікоў да іншага гульца, гэты гулец атрымае адно пераможнае ачко за забеспячэнне паслуг. Ось, то бок, гэта, конечно, круто атрымліваць плюшкі з картак у іншых гульцоў, але ўсё ж такі прыйдзецца за гэта заплаціць ім пераможнымі ачкамі. Калі налецішся за сценамі, мышы шкрыбуцца, таксама да восені рыхтуюцца. Пэўна так, усё ж такі ім трэба наесціся і падрыхтаваць сабе месца, дзе перажыць зіму. Так, ну што, можна разыграць. Давайте дашлем нашу ваверчыку працаўніцу ў таверню, каб скарыстацца гэтай магчымасцю. Таверна дазваляе разыграць картку з луга на 3 адзінкі рэсурсаў менш у залежнасці ад свайго выбару. Файна. Можна выбраць такую картку і трэба выбраць картку даволі дарагую, каб сэканоміць рэсурсы. Можна вось гэта. Гэта пабудова суду. Дарэчы, суддзя тут чарапаха. Вось, таму што яна дае адзінку рэсурсаў кожны раз, калі вы разыгрываеце пабудову. Вось. Файна, няхай будзе. Выдатны выбар. І адсюль вы можаце гуляць самастойна. Каб выканаць гэты урок, дадайце па адзінцы кожнага тыпу картак у свой горад. То бок парастак, вандроўнік, накірунак, кіраванне, вось якраз картку кіравання скарыстала, і кнігі. Ну што ж, давайте цяпер мы тут сама. Што дае вось гэтая картка? Вось гэтая картка можна скапіяваць любую базавую ці лясную лакацыю. Напэўна, мне пакуль што не патрэбна. Хаця можна... У мяне яшчэ 2 працаўніцы ёсць. Вось я якраз скапіюю гэтую лакацыю.
ось гэтую, яна, по-моему, найбольш плённая. І зараз дашлю туды працаўніцу. А куды, дарэчы, яна скапіявалася, потому что я нешта не бачу. Что ж, теперь у меня есть ресурсы. У меня не хапае картак со значком парастка. Ой, як файна! Дык я змагу зараз разыграць ферму і потым бясплатна разыграць збіральніка. Так, які ресурс мне патрэбны? Ну, няхай будуць каменьчыкі, таму што каменьчыкі яны самыя рэдкія, таму чаму мне здабыць іх дадаткова. І цяпер якраз дзве карткі адначасова здабуду ось гэтую картку, звяжу яе з фермай, і тады ў мяне атрымаюцца ўсе гэтыя карткі. Які квітнеючы і разнастайны горад мы пабудавалі разам. Твая мэта дасягнутая. Што ж... О, файна, я перамагла Шэлдана. У мяне 8 пераможных ачкоў, а ў яго 5. Што ж, працягваем наступны урок. О, актывавалася ўжо вечнае дрэва, файна. Для апошняга выпрабавання вы будете спаборнічаць з 3 супернікамі у спробе зарабіць падзеі. Гульня на 4 гульцоў дадае 4 выпадковыя лясныя лакацыі на дошку. І кожная мае па 2 месцы, але толькі аднаго працаўніка можа даслаць кожны гулец на лясную лакацыю. Падзеі – гэта дасягненні, якія гульцы могуць выканаць у гульні, каб зарабіць дадатковыя пераможныя ачкі. Каб атрымаць падзею, вам патрэбна быць першым гульцом, які выканае яе патрабаванні і дашле туды працаўніка. Каб хутка перасунуць камеру на вечнае дрэва, можна клікнуць вось сюды. Як і ў выпадку з лакацыямі, вы дасылаеце сюды працаўніц на падзеі. Аднак кожная падзея можа быць атрыманая толькі аднойчы. Ёсць 4 базавыя падзеі, которые доступны ў кожнай гульні. Яны патрабуюць ад вас сабраць пэўную колькасць адпаведных тыпаў картак. Гэта парасткі, вандроўнікі, напрамкі або кіраванне ў вашым горадзе. Вожык, так, там ёсць і вожыкі. Так, і ў мяне тут ёсць... Зараз... Спам у нас... Так, спам у нас не вітаецца. Тому спамера я зараз все забаніла. Так, ну вось падзеі. Тут патрэбна сабраць 3 карты вандроўнікаў, 4 карткі парасткаў. Я забыла, як яна называецца правільна. 3 карткі кіравання або 3 карткі накірункаў. Гэтыя падзеі падштурхоўваюць вас спецыялізавацца ў пэўных тыпаў картак, каб атрымаць іх узнагароды ў выглядзе 3 пераможных ачкоў. Ну так, кожная вартая 3 пераможных ачкоў. Вышэй на галінах вечнага дрэва вы знойдзеце 4 адмысловыя падзеі, якія адрозніваюцца ад гульні да гульні. Гэтыя падзеі патрабуюць гульцоў разыграць адпаведныя карткі ў горадзе, каб атрымаць іх. То бок вось іх тут 4 розныя. Наведзіце мышку, каб паглядзець больш падрабязна. Так як адмысловыя падзеі узнагароджваюць вас за атрыманне пералічаных картак, пэўныя стратэгіі могуць быць больш магутнымі ад гульні да гульні.
І, да рэчы, у іх цікавыя назвы ў гэтых падзей, напрыклад, вечар феерверкаў. І тут патрэбна далягляд, картку далягляду і картку карта шахцёра. І тады атрымаецца... Ага, сюды патрэбна яшчэ дадаць 3 галінкі і атрымліваецца ўсяго 2... не ўсяго 2. Па 2 пераможныя ачкі за кожную галінку. То бок можна тут размесціць 3, то бок максімум 6 пераможных ачкоў. І гэта ўжо удвая больш, чым за звычайныя падзеі. Каб выканаць гэтае выпрабаванне, атрымайце адну звычайную падзею і адну адмысловую падзею. І вось... і вы ўсё навучыліся. Так что наперад. Што ж, давайте паспрабуем. У нас... Ага, судзячы па тым, колькі нам раздалі картак, мы ходзім трэція. Так, таму што вось у мышкі 8 картак, а мы ходзім трэція. Што ж, трэба размясціць працаўнікоў. Не пашкодзіла бы взять каменьчыкі, потому что зараз давайте паглядзім, якія там ёсць падзеі і ці ёсць які ёсць сэнс, якіх трэба браць. То бок вось... я зразумела, нам выдалі, здаецца, нам выдалі карткі такія, якія дазволяць нам атрымаць гэтыя адмысловыя падзеі адразу. То бок не трэба цягнуць карткі, напрыклад, вось таверна і бард. І у нас уже ёсць і бард, і таверна, то бок можна разыграць. Тут падатковае палягчэнне, суддзя і каралева, і яны актывуюць адначасова ўсе карткі парасткаў у вашым горадзе. Яны не толькі даюць пераможныя ачкі, яны яшчэ даюць пэўныя эфекты. Гэтае дае па 2 пераможныя ачкі за кожную ягаду, можна размесціць да 3, як у выпадку з галінамі вось тут. Тут, да рэчы, у нас таксама ўжо ёсць карткі патрэбныя, далягляд і крот. І вось ёсць вежа-гадзіннік і бурундук, як это правильно сказаць, прыбіральшчык, ведаю. І называецца горад, які добра працуе, і калі дасягаецца, выклікае назад усіх вашых працаўнікоў. Файна, я думаю, будзе прасцей атрымаць вось гэта, таму што яно патрабуе усяго толькі 2 галінкі, адну смалу і тут ягады. Так што 2 галінкі, адна смала. Можна адразу даслаць ось сюды працаўніцу Аёрачку. Мышка. А вось тут вожык. А вось тут, да рэчы, ёсць лакацыя, якая дае пераможныя ачкі і карткі. Дазваляе выцягваць. Так, ну што ж. Нам яшчэ патрэбна галінка, але вось тут лакацыя з галінкамі ўжо занятая. Але можна заняць вось гэтую лакацыю, дае 2 галінкі і яшчэ адну картку. Да рэчы, картка гэта працаўнік таверны, і яго можна будзе разыграць бясплатна, калі разыграць таверну. І калі... Вау! Я змагу разыграць барда літаральна бясплатна, каб атрымаць тую падзею. То бок я разыгрываю таверну, разыгрываю бясплатна працаўніка таверны, і разыгрываю бясплатна барда за кошт працаўніка таверны. Клас. Да рэчы, тут... якая каралева мілая, толькі паглядзіце. Гэта яна нас вучыла гуляць у гэтай гульні. Так, барды, гэта крута. Барды заўсёды класныя. Так, ну што, давайте разыграем працаўніка таверны, а потым разыграем... Што нам таверна, дарэчы, дае? Таверну заняў вожык!
Ясно, ладно. Ну зато ён мне дасць пераможныя ачкі, так як я дала яму працу, можна сказаць. І цяпер я магу разгараць барда за кошт працаўніка таверны. І можна скінуць 5 картак. Не, я не хочу скидывать карткі, мне мае карткі падабаюцца. Ён дазваляе скінуць да 5 картак і атрымаць за кожную одно пераможнае ачко. Ну файна, толькі зараз у мяне мэта ў гульні атрымаць 2 падзеі. То бок зараз я пераходжу ў вясну і атрымаць патрэбна 2 падзеі. Адну я ўжо магу атрымаць, і зараз я гэтым займуся. Ось яна. Зараз надыдзе мой ход. І я змагу яе атрымаць. Ось таверна і бард. Выдатна. Я магу разыграць ягоды, правда, мне ягод немного, і тады адной будзе дастаткова. Коли ты курва... Коли ты курва вож. Ну, што парабіць? Хто паспеў, той і з'еў. А што бы яшчэ разыграць? У мяне ўжо ёсць... У меня уже есть одна картка вандроўніка и одна картка на кірунку. Ой, спокойно, вавёрчка, я не хотела тебе тягнуть. І, в принципе, я могу разыграць вось гэта яшчэ 2 карткі. Правда, гэта будзе дорага. А могу разыграць яшчэ 4 карткі квітнення. Правда, мне ўсяго ў руцэ 3. І тут што ёсць... Ну ладно, я пакуль буду... Напэўна, я спачатку пазбіраю рэсурсаў, таму што рэсурсаў пакуль не тое, каб хапае. І дзе б мне взяць... Можна вось сюды паставіць вавёрачку, няхай яна прынясе мне каменьчыкі і заадно карткі, і можна будзе з картак выбіраць. Вось тут можна атрымаць смалу. Тут можно обменивать ресурсы. И тут можно скопировать... Файная, до речі, картка. Можна скопировать картку парастка з іншых гарадоў. Давайте поглядим на города наших суперников. Вот это баржа галінак, якая дае 2 галінкі. Тут што у нас ёсць? Гэта ферма просто з ягадамі. А тут, гэта мне трэба. Гэта шахта. Шахта і бард. Я хочу скапіяваць шахту. Няхай яму не будзе. Так, файна. Так, хто мне дае? Мне дае... Мне дае крот скапіяваць шахту. І для гэтага мне патрэбныя ягады. А ягады ў мяне не тое, каб ёсць. Ну ладно. Тады будзем неяк сваімі сіламі. Можна яшчэ здабыць галінкі і... і смалу мне патрэбна здабыць нейкім чынам. Я туды займу вось гэту. Давай. Чаму яна не хоча пераносіцца? Я хачу здабыць галінкі. І наступным ходам здабуду смалу, каб разыграць потым гэтыя карткі. У мяне працаўніцы скончыліся. Ясна. А я ж нічога не змагу разыграць са сваім наборам рэсурсаў. Як шкада. Ну ладно, тады пераходзім у лета. Усё ж такі да восені яшчэ ёсць час. І у мяне так дастаткова галінак, в прынцыпе. Смола. Где-то можно здабыць смолу. Вось тут жа чарапашка заняла локацию, якая дае смолу. А картак у мяне цэлая рука, таму сюды цягнуць 2 карткі, ну так сабе. Можна, в прынцыпе, звярнуцца
у гавань, каб абмяняць карткі. Вось пазаймалі вось тут самую смачную лакацыю. Ну ладно, можна взяць што ягады, і, мабыць, наступным ходам яны па астатнія гульцы пасыходзяць. Ось, выдатна. Теперь у нас есть ягодки для истот. И вы собираетесь сходить? Не, яны не збираюцца пакідаць гэтую лакацыю. Да что ж такое? Видать, придется звернуцца ў гавань. Усё ж таки. Можа яшчэ, мабыць, яшчэ варта ўзяць галінак і тады гэтыя галінкі памяняць. Так, у мяне яшчэ ёсць 2 працаўніцы, і тады я абмяняю гэтыя галінкі, якія панавы. Вось, сышоў. Всё, трэба паспець, пакуль вожык сышоў, заняць гэтую лакацыю. Выдатная лакацыя. Я яе бадай займу, і тады змагу пабудаваць... Што я змагу пабудаваць? О, выдатна, я змагу вось гэта зрабіць, просто шыкоўная рэч. Наша таверна. Таверну занялі. Слухай, Арыгана, сапраўды, я не заўважыла, што таверна была свабодная. Таму што, я не прызвычаілася гуляць адначасова з столькімі гульцамі. Што ж... Можна обмен зрабіць, можна разыграць вось гэта і скапіяваць лакацыю. Можна, у прынцыпе, файна, вось гэта нават лепш, таму што дазволіць нам атрымаць картку, каб потым атрымаць падзею. Вось так, і тады я абмяняю галінкі, обменяю на смолу и на каменчики. Ось, выдатна. І тады змагу разыграць іншыя карткі. Напрыклад, што такое разыграць цікавае? Вось гэта дае смолу, хай будзе. То бок у мяне ўжо 2 карткі. 2 карткі вось гэтых парасткаў. Карткі парасткаў, іх таму і патрэбны 4, хутчэй за ўсё, таму што яны даюць дадатковы рэсурс, каб будаваць іншыя карткі. А вось гэтыя карткі, іх эфекты не такія простыя, і таму патрабаванні да іх вышэй. Што ж, тут, па-мойму, гэтая картка магла бы быць з кімсьці звязаная, але мне здаецца, хтосьці разыграў тую картку. Так, вось яна. Чарапаха яго заняла. Што ж, тады давайце вось гэту. Яна выглядае даволі прывабна, і я тады скапію лакацыю з яе. Я спадзяюся, ніхто не зойме яе перш чым я змагу разыграць. Вось так. І я тады хачу скапіяваць вось гэтую лакацыю. То бок я скапіявала, і яна дае мне усе плюшкі з яе прямо зараз, наколькі я зразумела. Ну ладно, тады я магу пабудаваць... я магу пабудаваць лакацыю вось гэту і ўжо атрымаць падзею. Або пабудаваць ферму. Так, а тут мне патрэбна 6 галінак і яшчэ каменьчык. Тады, напэўна, я спачатку разыграю ферму, а там як атрымаецца. Вось гэты
збіральнік ці збіральніця, тому що у оригінальній гульні гэта, по-моему, жонка. Ось, і дае 3 пераможныя ачкі, калі яе размясціць разам са збіральнікам. Што ж, можна разыграць. А можна разыграць вось гэтую картку і тады адразу ўзяць. Так, напэўна, я так і зраблю. Не буду замарочвацца з іншымі карткамі, разыграю нават бясплатна збіральніцу і тады, як перайду ў восень, займу тую падзею. Ось, я перайшла восень і выклікала сваіх працаўніц. О, і так файна, яно кожны раз можа спрацаваць. Круто. Дык гэта ж восень, зараз працуюць карткі парасткаў. Таму можна абмяняць вось так і на каменьчыкі. Ну, правда, не той, каб мне зараз гэта было патрэбна, таму што я зараз ужо займу падзею і змагу прайсці гэтае выпрабаванне. Ось. Дзе яна? Ось падзея, якую я хацела заняць. Я ж магу яе ўжо заняць, так? У мяне... Зараз пагляджу. Раз, два, три. Не 4. Усё, я зразумела. Тады я разыграю вось гэтую картку і займу іншую падзею. Ось так. І ў наступным ходзе, калі мяне ніхто не апярэдзіць, я займу вось гэтую падзею. Ну што, мы амаль выйгралі, і давайце чацік вырашым, за якіх звяркоў мы будзем гуляць у наступнай гульні. За вавёрчак, за мышак, за чарапашак або за вожыкаў. Ну і што ж, мы перамаглі. Выдатная праца з дасягненнем гэтых падзей. Ваш урок скончаны. Калі вы хочаце атрымаць асалоду наступным крокам, мы раім паспрабаваць вам выпрабаванні. Ёсць таксама серыя сольных матчаў, якія даюць адмысловы варыянт ці мэты эксклюзіўныя для лічбавага выдання Эвердела. Вожыкі? Добра, Арыхана, будзем гуляць за вожыкаў. Прапанаваў янотикаў? Так, на жаль, янотикаў тут няма. Ёсць іншыя жывёлы у пашырэннях гульні, але лічбавае выданне, яно адпавядае звычайнай, самай базавай версіі. Там толькі 4 віды звяркоў. Што ж, мы малайцы, мы прайшлі гэты урок. Вавёркі мілыя, але мы за іх ужо пагулялі. Я згодная, Арыгана, таму было б цікава паспрабаваць за іншых. Ну што, тут ёсць лакальныя гульні, ёсць выпрабаванні, вось тое, што нам параілі, ёсць звычайная гульня, ёсць гульня Hot Seat. У рэжыме Hot Seat гэта можна гуляць з сябрамі, калі вы разам, і замест настолькі гуляць у камп'ютар. І ёсць таксама выпрабаванні Рагварта, яны нейкія асабліва складаныя, і калі шчыра, я іх яшчэ не гуляла. Ператварыліся ў барсучкоў, як у Гомсіка. Ну, барсучкоў тут, дарэчы, таксама няма. Дык што, як бы вы хацелі прайсці звычайную гульню або прайсці выпрабаванне? Выпрабаванне тут ёсць пэўныя мэты, і вось гэтыя выпрабаванні, яны у гэтым канкрэтным выпрабаванні, дарэчы, я нешта... Вось яны. Вось яны тут розныя, і можна выбраць нешта асаблівае. З мэтай цікавей. Добра, давайце з мэтай. Тут мэты ёсць розныя, можна выбраць тую, якая як бы нам па
па сілах. Вось тут, напрыклад, гэтае выпрабаванне, самае першае, яно адпавядае настольнай гульні, так як усе пачынаюць у вясну, а не ўзімку. І, як і ў настольнай гульні, дзе гульня пачынаецца з вясны і праходзіцца 3 сезоны замест 4. Потым наступнае. Звычайныя карткі бясплатныя, калі ў вас ёсць картка ў горадзе з той жа назвай. І апаненты пачынаюць з унікальнай карткі ў іх горадзе. Окей, так, цяпер... Калі вы дасылаеце працаўніцу на картку накірунка, вы атрымліваеце 2 ягады. Окей. Спіс гасцей. Ух ты! Прыемна вось гэтае выпрабаванне. Лук змяшчае ўсе карткі, якія пералічаныя ў адмысловых падзеях. Файна. Карнавал. Вы пачынаеце гульню з двума блазнамі і з ярмаркай у вашым горадзе, з кірмашом. Што ж, тут што? Вы пачынаеце гульню з тавернай. Вы не можаце наведваць больш, чым одну лясную лакацыю за сезон. Ух ты, істота, якая можа займаць кожную пабудову, будуць выпадковымі. Гэта змена працы. Слухайце, мне падабаецца гэтае выпрабаванне. Я, напэўна, яго буду праходзіць. Толькі спачатку паглядзім усе, мабыць, там будуць яшчэ больш цікавыя. Яшчэ апісанне. Горад стаў з ног да галавы. Якіх істот прывабяць вашыя пабудовы сёння? Што ж, ваша першапачатковая рука будзе замененая з 3 паштовымі галубамі. Паштовыя галубы не займаюць месца ў вашым горадзе. Дагары нагамі. Так, Рыхана, маеш рацыю, горад дагары нагамі. Так, тут што? Вы не актывуеце карткі парасткаў, калі падрыхтоўваецеся да вясны ці восені. Замест гэтага яны актывуюцца кожны раз, калі вы разыгрываеце карткі вандроўнікаў, а апаненты, супернікі пачынаюць з карткі парасткаў у сваім горадзе. Так, тут што? Тут падзеі вартыя 3 дадатковых пераможных ачкоў. Калі вы падрыхтоўваецеся да сезону, вашыя рэсурсы выпадкова змяняюцца. Цікава. Добра збалансаваны. Кожны гулец атрымлівае 5 пераможных ачкоў за кожны набор з 5 розных каляровых картак у сваім горадзе. Окей. І вы пачынаеце восень з 18 працаўнікамі. Позні пачатак. Слухайце, цікава з 18 працаўнікамі, але ж гэта будзе вялікая канкурэнцыя за лакацыі. Пакуль што мне больш за ўсё спадабалася гэтае выпрабаванне. Давайте таму пачнем з яго. Так, мы хацелі за вожыкаў гуляць, так што гуляем за вожыкаў. І давайте пачнем. Даволі цікавыя. Я ўжо бачу гэтыя забавныя змены. О, вожык павітаўся, і такія мілыя. Напрыклад, вось збіральніца, яна звязаная з тэатрам, як вам такое. Або вось вандроўнік звязаны з вежай з гадзіннікам. Што яшчэ? Баржавая рапуха звязаная не з баржай, а з пермай.
гісторык звязаны з універсітэтам. Вось гэта ўжо больш лагічна, таму што у звычайнай гульні ён звязаны з вежай з гадзіннікам. Рэшчык звязаны з баржай з галінкамі. Ну, гэта, ў прынцыпе, лагічна, але у звычайнай гульні гэта не так. А тут таксама змены. Ну і рабка звязаная з фермай. Што ж, давайте першым пачаць паглядзім, якія тут ёсць падзеі. О, вось гэтая падзея, якая была ў навучанні. Таверны і бард, проста шыкоўная падзея, таму што барды ў тавернах гэта ж класіка фэнтэзі. Настаўнік універсітэт, выпуск навукоўцаў. Калі дасягаеце гэтую падзею, вы можете размясціць тут да 3 істот са сваёй рукі пад гэтай падзеяй і 2 пераможныя ачкі за кожную істоту. Рэшчык і... Як жа перакладаецца гэтая... Чапел. Ну ладно. Чэпел гэта, напэўна, часоўня, калі я правильно памятаю. Ідэальная столь у часоўні. Окей, і тут ляснік і пабудова суда. Гэта лоўля злодзеяў, лоўля выкрадальнікаў жалудоў. Вось, і можна размясціць да 2 істот з вашага горада і атрымаць за 3 пераможныя ачкі за кожнага. Што ж, даволі цікава. Паглядзім, што мы з гэтага можам пабудаваць. У нас ёсць рэшчык і у нас ёсць в прынцыпе нікога іншага. Ну ладно, паглядзім. Будзем пакуль будаваць. Я пачну з гэтых. Нас усяго 3, дарэчы, зараз у гэтай гульні. Так, я пачну спачатку здабываць рэсурсы і там ужо там разбярэмся. Спачатку няхай будзе каменьчыкі, пакуль ніхто не заняў. О, з'явілася таверна. Дарэчы, таверна дазваляе бясплатна разыграць архітэктара. Таверна, якая дазваляе бясплатна разыграць архітэктара, гэта проста заданне легенд кавы з Геншына, таму што там яно пачынаецца з таго, што архітэктар кавы п'е ў таверне. Выдатна. Так, лакацыя з галінкамі занятая, але мы можам заняць лакацыю, якая дае 2 галінкі в картку. Таксама карысна. Вось, няхай будзе. І вось гэта дазволіць нам атрымліваць каменьчыкі. А гэта што? Ага, яно дазволіць танней разыгрываць карткі. Прыемна. Але трэба будзе яго скінуць. Так. Можна зараз пабудаваць гэтую картку. Можна яшчэ атрымаць смалу і так, ага, лакацыя са смалой занятая. Ну вы... Ладно, я тады разыграю гэта, пакуль што. І тады возьму... яны вызвалілі лакацыю са смалой. І ў мяне не засталося працаўнікоў. Так, вось гэта дазваляе выцягваць карткі, але мне не толькі патрэбныя карткі. А вось гэта... Так, я ж магу пабудаваць цяпер шахту. Бачыце, шахта звязаная з каралём. Цяпер шахта дазволіць бясплатна разыграць караля. Што ж, добренька, я тады разыграю шахту, скіну кран і... Ну, фактычна, яна будзе ў мяне бясплатная. І
І я магу разыграць яшчэ баржу. Баржа дасць мне галінкі. Галінкі мне таксама патрэбныя. Ён сядзіў у шахце, ён балрог. Магчыма. І тады тут я змагу разыграць бясплатна рэшчыка, які дазволіць мне можна здаць 3 до 3 галінак, каб атрымаць пераможныя ачкі. Можна, таму што галінкі лягчэй за ўсё здабываць, а пераможныя ачкі, хаця ў мяне іх так багата, 8 ажно. Так, усе мае супернікі ўжо ў вясну перайшлі, толькі ў мяне яшчэ зіма. Хаця ў такі спякотны дзень, як сёння, тое, што ў мяне зараз зіма, гучыць даволі прывабна. Ага, я магу яшчэ здабыць пераможныя ачкі. Ну, ладно, нехай будзе. Вунь, пакуль ёсць магчымасць, трэба заняць галінкі. І, ў прынцыпе, калі я зараз разыграю яшчэ адну картку... дарэчы, баржавая рапуха звязаная з фермай, і гэта вельмі прыемна, таму што можна бясплатна разыграць і атрымаць бонусы за кожную ферму. Доктар, які дазваляе атрымаць пераможныя ачкі за ягады. Так, а што ў нас тут яшчэ ёсць? Так, ну пакуль не толькі каб ёсць карткі, каб атрымаць гэта. І, ў прынцыпе, я магу... Так, я, напэўна, зараблю вось так, каб выцягнуць яшчэ картку. Вось тут сапраўды нейкая атрымалася падзея жыхароў падзем'я, таму што кароль там жыве ў шахце, а пахавальнік магільшчык у замку. Цікава. Так. Цікава вось гэтая штука, што можна выцягнуць картку, выцягнуць 2 карткі, і адну можна разыграць на 1 рэсурс менш. Трэба паглядзець. Магільшчык у замку малюе, магчыма, так і ёсць. Магчыма, гэта той самы магільшчык. Так. Гадзінная башня, гадзінная вежа, дакладней. Або можна разыграць гэтую. І тады забраць падзею. А няхай так і будзе. Можна разыграць... Можна яшчэ картку выцягнуць. Няхай будзе дадатковая картка. Я тады разыграю шахту. І калі ніхто не зойме вось гэтую лакацыю, хаця мне бы лепш заняць вось гэтую лакацыю зараз. Ось. Даже магу яе заняць. І... Так, вавёрачка ўжо перайшла ў лета. Я таксама ў наступным ходзе перайду ўжо ў лета. Ось. Таму што няма што зараз разыграць. Так, цяпер можна выцягнуць 2 карткі. О, бард мне патрэбны. А ці ёсць таверна? Таверны не бачу. Затое вось гэта дазволіць мне разыграць, актываваць одну картку парастка. Або ферма. Ферма таксама прыемная. Яна заадно дазволіць мне разыграць баржавую рапуху. Добра, няхай будзе ферма. Забяру гэтыя карткі. Тады я, напэўна... Так, каб разыграць ферму, мне патрэбныя
галінкі і смала. Локація з галінками вже занята. Вось у мяне на пачатку было шмат галінак, толькі ж я іх аддала. Так, а чаму мяне я магу разыграць вось гэтую картку, яна мне падсвечаная. І вось гэтую магу. Бард зараз звязаны з манастыром. Не, гэта ўсё ж такі шыкоўная варыяцыя гульні. Бард звязаны з манастыром. Яго можна будзе разыграць бясплатна. Гэта проста шыкоўна, як прыемна. І тады дазволіць аддаць 2 адзінкі рэсурсаў да апанентаў і атрымаць 4 пераможныя ачкі. Што Бард там рабіў? Ну, ён, напрыклад, перарабляў манастыр у забаўляльны дом. Так, каму можна разыграць гэтую картку? Гэта... з кірмашом звязаны тут суддзя. Клас. Весело. Так, я, напэўна, ўсё ж такі разыграю манастыр, каб разыграць бясплатна Барда. Разыгрываю Барда. І я магу скінуць карткі за пераможныя ачкі, але хто мне патрэбны? Хтосьці разыграў магільшчыка, вось чаму там так раптам знікла столькі картак. Тады, напэўна, я яе выкіну, таму што мне... Прабач, магільшчык, але мне не патрэбныя твои эфекты зараз. Так, гэта даволі дарагая картка, і хаця яна дае шмат пераможных ачкоў, але я зараз не змагу яе разыграць хутчэй за ўсё. І няхай будзе. І каго я зараз змагу разыграць? Караля? Тут... вось бачу, кароль. Ну што ж, давайте разыграем караля. Ён дазваляе атрымліваць пераможныя ачкі за дадатковыя пераможныя ачкі за падзеі. Файна, няхай будзе. Кароль... У мяне 2 шахты. Вау, у мяне 2 шахты, я нават не заўважыла. Ну, файна. Кароль заняў сваю шахту. Бард заняў свой манастыр. Цікавая гульня атрымліваецца. І цяпер, каб разыграць... Хто там? А тут ёсць таверна. Не, таверна ўсё яшчэ няма. Але... І ў мяне ўсе карткі з парасткамі. Бачыце, у мяне адны толькі парасткі, я нават не змагла атрымаць іншую звычайную падзею. Хаця ў мяне багата зараз пераможных ачкоў, так што, напэўна, няхай будзе. Так, галінкі заняты, я тады займу вось гэтую. Ой, занялася. Займу вось гэтую лакацыю. Каб яшчэ выцягнуць... Ух ты! Картка вечнага дрэва. Круто. Дарагая халера. Але дае вельмі шмат... Ну, яна адразу выбірае спецыялізацыю. Гэта карткі квітнення. Ось, і дае пераможныя ачкі за кожную картку квітнення ў горадзе. А я магу разыграць ферму. Ну, няхай будзе ферма. Так, ферма... І ферма дазволіць мне разыграць баржавую рапуху, якая дасць мне яшчэ галінак. Што ж, мабыць, я змагу кагосьці з суседзяў заняць.
О, каралева дазволіць... Правда, яна дазволіць разыграць картку да 3 да 3 пераможных ачкоў. Але ўсё адно вельмі прыемна. Так, а тут што? Гэта могілкі. Могілкі, на якіх працуе працаўнік таверны. Выдатна. Ага, 3 гульцы. Я, напэўна, займу тады. А чаму я да гэтай не магу заняць картку? Не, чамусьці не магу заняць. Усе такія непрадказальныя. Ну так. Сапраўды цікавая вось гэтая падзея, якая блытае ўсе карткі. Таксама, дарэчы, па-мойму, гэта даецца ў дадатковым навучанні, але яшчэ тут ёсць лакацыі падарожжаў, якія дазваляюць атрымліваць, скідваць карткі, пэўную колькасць картак і атрымліваць адпаведную колькасць пераможных ачкоў. Таксама цікавая функцыя. Што ж, так, у мяне, канешне, рэсурсаў кот наплакаў. А тут што? Аддайце 2 адзінкі рэсурсаў, каб атрымаць 4 пераможныя ачкі. Але ў мяне і так рэсурсаў мала. Куды яшчэ аддаваць? Дзіўна, я не магу заняць вось гэтыя карткі. Ладно, ну, тады займу вось гэтую лакацыю са смалой. Што? У мяне 2 вечныя дрэвы? Да вы здзекуеце, я іх у жыцці не разыграю. Ладно. Мабыць, варта накіраваць вожыка вось сюды. А тут можна разыграць істоту танней. Што мне? Ну не, я хутчэй за ўсё не змагу разыграць іншае. Рэшык у мяне ўжо ёсць. І ёсць жа ў мяне рэшык, я ж яго паму. Так, рэшык вось, але часоўня ўсё яшчэ... Не, ёсць часоўня. Вось, з'явілася часоўня зараз. І каб яе разыграць, мне патрэбны яшчэ камень. Што ж, напэўна, я так і зараблю. Я памяняю... Ага, вось, скіну вечныя дрэвы, якія не змагу разыграць. І тады абмяняю на рэсурсы. Каменьчык. Яно 2 карткі... Я зразумела. Ладно, 2 карткі за 1 рэсурс. Ну ладно, зато я пазбавілася ад вечных дрэваў. І тады ў наступным сезоне ўвосень. Так, я яшчэ магу разыграць карткі. Добра. Я тады змагу разыграць гэта. Так, баржа. Я магу разыграць баржу, але тады я выдаткую рэсурсы, якія мне патрэбныя. Хаця з іншага боку я тады змагу... Я тады змагу атрымаць больш рэсурсаў. І вось гэта я змагу разыграць. Скапіяваць базавую абалясную лакацыю. Вось гэтую можна скапіяваць. Пачакайце, я ўжо магу разыграць. Все, выдатна, я тады так і зараблю. І тады я змагу яшчэ кагосьці разыграць. Вось гэтую істоту. Бясплатна. Файна.
Або з руки розіграю. І тоді пропоную активувати картку паростків. Ну ось, я тоді це активую. Тоді у мене буде камінчик. І можна переходити в наступний сезон. І тоді в наступному сезоні я відправлю Вожика на ту подію. Так, можна активувати картку ось, картка витворчості, це називається. Картка паростків, я їх називала. Вона називається картка витворчості. Можна заплатити більше, можна активувати ще, а можна ось, отримати по 2 галинки. Ось я ж по 2 галинки за кожну ферму. Але чомусь вона не хоче активуватися. Ну ладно, тоді можна активувати ось гэту і вибрати тоді вже рапуху. Або так, можна отримати 2 галинки, але галинок у мене не так багато. Можна отримати камінчики, у мене вже 3 штуки. Тоді нехай буде рапуха. Рапуха дасть мені більше галинок. Можна заплатити галинки. Так, можна ось ці 2 галинки, які я отримала, заплатити, коли отримати переможні очки. І я зараз у лідерах. У меня 31 очко, а у Ваверочки 28, у Черепашки 23. Тоді я зараз розміщаю Вожика ось тут. Вожика. Прикатився наступне. От Черепашка зайняла Ніку подію. Ваверка меня догнала. Треба хутенько нечто вирішати. В принципі, зараз можна витягнути 2 картки. Добре, я тоді візьму смолу і тоді розіграю ось цю картку. Можна витягнути 2 картки. Бачите, Блазан, ён зв'язаний з будинком суда. Клас. Шикована гульня отрималася. Так, тоді я розбираю ось це. Мені дадуть 2 картки. Одна з них королева. Королева класна картка. Вона дозволяє розіграти бесплатно разыграть картку, вартую меньше за 3, ну, докладнее, до 3. До 3 переможных очков бесплатно. Что ж, каб разыграть королеву, мне потребны ягоды. И в принципе, я могу ось это взять. Тоді мені дасть ще одну картку. На пошті працює наставник. Клас. І ось это. І я вибираю 2 ягоди. І тоді я зможу розгорати королеву. Тут усе до гори ногами. Не те слово. Вельми цікавий режим отримався. Мяне перагнала Ваверка. Просто до холери як перагнала. Тоді я розіграю королеву. І тоді я змогу розіграти що-небудь. Наприклад... ні. Ось це у мене вже розігране. До речі, Блазан поміншає. Я змогу розіграти Блазна у іншому городі. Його можна дослати у чужий город і ось. Ну і поменшити тоді переможні очки.
Ну што, я хітрая? Мабыць, я так і зраблю. Так, у мяне няма... У мяне няма смалы. Хаця я заняла лакацыю, якая яе дае. Так. І, ў прынцыпе, можна тады заняць лакацыю з галінкамі і разыграць... А, не атрымаецца, таму што не хапае... Не хапае ягад. Каго я магу разыграць? О, я вось гэтага магу разыграць бясплатна. Толькі спачатку возьму сабе галінак. Ось, я зраблю вось так. Зраблю галінак. Чарапаха вырвалася наперад. І разыграю вось так. О, у мяне ўжо цалкам заняты горад. Окей. А, тут толькі да 3. Ну ладно. Король. І можна разыграць караля. Можна яшчэ разыграць караля? Чаму я не магу? А, ён унікальны. Гэта унікальная істота. Ну ладно. Я магу таксама скарыстацца манастыром, параздаваць рэсурсы і тады атрымаць пераможныя ачкі. Колькі я магу? Так, колькі я магу? 2 адзінкі рэсурсаў, каб атрымаць 4 ачка. Ну, відаць, хаця... Не, чарапаху я ўжо не даханю. Дать. Ну, давайте ваверцу, потому что ваверка отстае. И галинки, галинок у меня больше за все. Что ж, от черепахи я отстаю. Окей. Ваверка отдала мне картку. Обмен на это. Правда, я не смогу ее разыграть. Ну что, так мне уже не засталося, что ходить. И мы с чарапахай... у нас с чарапахай зараз по 50 очков. У всех по 50 очков. Зараз ваверка так сама атрымала 50. О, у чарапахи 57. Ну ладно. Не атрымалася перамагчы, але гэта было весело. Гэта было сапраўды весело, потому что тут усё атрымалася да гары нагамі. Так, я проиграла, хотя у меня 50 очков, 2 падзеі і 3 ресурсы. 3 ресурсы засталося. Што ж, гэта было сапраўды цікава. Што, можна яшчэ одно выпрабаванне прайсці. Давайте вось гэта паспрабуем, калі мы пачынаем у восень з 18 працаўнікамі. І давайте заменім вожыкаў. Напрыклад, на каго заменім? Давайте на чарапашак. Ось, яны даволі цікава выглядаюць. І бачылі, як чарапашкі, калі іх выклікаюць, як яны знікаюць. Яны спачатку хаваюцца ў панцыры і толькі потым знікаюць. Даволі цікавая анімацыя. Што ж, давайте паспрабуем вось гэта. Позні старт. Выпрабаванні для соў, якія пачынаюцца позна. Так, супроць нас гуляюць вавёрка і вожык. Нешта мышкі нам не трапляюцца. 18 чарапашак працаўніц. Так, а гэта што? Гэта дазваляе скінуць да 3 картак і атрымаць па адным рэсурсе за кожную. Гэта дазваляе скапіяваць любую базовую лакацыю і выцягнуць картку. О, прыемна. А гэта дазваляе атрымаць 3
3 ягоды. І што я магу скапіяваць? Я магу скапіяваць каменьчыкі, але спачатку давайте паглядзім, якія у нас ёсць падзеі. Так, гэта вежа з гадзіннікам і прыбіральшчык, далягляд, вось зноўку гэтая падзея, далягляд і крот, як жа гэта перакладаецца? Я забыла, як шэфер перакладаецца. Гэта ж той, хто пасвіць. Як завуць таго, хто пасвіць? Пастух, вось, пастух і могілкі. А гэта доктар і паштовы голуб. Лятучыя паслугі доктара. Клас. І дае дадатковыя 3 ачкі за кожную пару збіральнікаў у кожным горадзе. У кожным горадзе, то бок у супрацоўнікаў таксама. Добренька. І што тут ёсць? Тут ёсць фермы. Тут ёсць шахты. Фермы аж на 3 штукі. А ў мне што ёсць? Вось гэта рэшчык. І крама. Можна атрымаць ягаду, і калі ёсць ферма, можна атрымаць дадатковую ягаду. Ну, добра, я тады зараблю вось так. Прыцягну сюды чарапашку і скапіюю лакацыю з каменьчыкамі. Кран. Можна будзе пабудаваць кран, і можна будзе танней пабудаваць лакацыю. Што ж, мабыць, я гэтым і скарыстаюся. Я пабудую кран. Ой, вечнае дрэва. Вечнае дрэва, яно прымушае спецыялізавацца на картках квітнення. Напрыклад, вось школу можна будзе пабудаваць. Скідвае на галаву хварабнікі. Арэгана, магчыма, хаця я думаю, што гэта не толькі не дужа эфектыўна. Так, ферма. Можна і школу пабудаваць. Зараз я тады займу лакацыю з галінкамі, каб пабудаваць школу фактычна бясплатна. Ну, за одну галінку атрымаецца. Ось так. Я пабудую тады школу. Ягоды. Можна паздабываць ягад, сапраўды. І ферма дазволіць таксама атрымаць ягоды. Так, я зараз скарыстаюся вось гэтым, займу. Я пазаймаю зараз усе абмежаваныя лакацыі, каб у маіх супернікаў нічога не засталося. Так, ферма. І тады я змагу бясплатна разыграць збіральніка. Ці збіральніцу. Гэта, па-моему, збіральніца. Ось так, разыгрываю бясплатна. Колькі тут ферм? А што там, дарэчы, дае? Нешта там дае за кожную ферму. Так. Вось гэта, дарэчы, можа вярнуць працаўнікоў. То бок аднаго толькі. Гэта можна скарыстацца галінкамі, каб атрымаць дадатковыя. А гэта таксама патрэбна дае 3 ачкі за кожнага працаўніка на могілках. Ну ладно. Гэта вандроўнік. Дае выцягнуць 3 карткі. Файна, няхай ён будзе. Так, яшчэ адзін вандроўнік. Толькі ў мяне ўжо ліміт картак дасягнуты. Так.
Ну што, рэсурсаў даволі абмежаваная колькасць. А гэта... О, гэта можна скидываць карткі і выцягваць па дзве за кожную скінутую, але мне столькі не трэба. Мне і так уже ў руцэ не хапае месца. Так, алкоголя... Так, у мяне, канешне, дзве збіральніцы. Шкада, што іх нельга спараваць кожную з кожнай. А гэта магільшчык. Магільшчыка можна размясціць на могілках, але могілку у мяне няма. Цікавае выпрабаванне, таму што рэсурсаў атрымліваецца вельмі абмежаваная колькасць. Гэта дае ачкі за кожную унікальную канструкцыю, пабудову. Так, гэта падзямелле. Не можа быць выкарыстана з іншымі здольнасцямі для разыгрывання картак. Калі разыгрываеце пабудову або істоту, вы можете размясціць істоту з свайго горада пад гэтым падзямеллем, каб паменшыць кошт на 3 рэсурсы. Файна, я тады змагу выкарыстаць вось гэта падзямелле. Хаця яно не павялічвае колькасць пераможных ачкоў. Гэта крыўдна. Таму я, напэўна, падумаю, ці варта яго разыгрываць. А гэта... Так, калі ёсць ферма, дае яшчэ адну ягоду. Тады, напэўна... Так, гэта занятае. І, напэўна, усе працаўнікі тады адправяцца на... у абменнік. У гавань. Я ж зараз не змагу выцягнуць картку, але... Так, я вось гэта не змагу выцягнуць. Напэўна, лепш разыграю тады вось так. У меня 7 карток, так что я могу что-нибудь вытянуть. Вот вось гэта. Няхай будуць галінкі, каб можна было іх абменьваць. І хто мне тут? Абменьшчык. Абменьшчык дазволіць абмяняць рэсурсы. Дык там яшчэ было што абменьваць. Так. Каб пабудаваць краму, мне спатрэбіцца... Мне спатрэбяцца каменьчыкі. Так, у меня 8 карток, лимит уже досягнут, тому, напэўна, я буду збіраць ягоды. Збіраць ягоды, каб былі рэсурсы для абмену. Дарэчы, што наконт гэтых картак? О, у мяне 3 карткі квітнення. Я тады змагу атрымаць... тут няма зараз... Тут зараз кожны раз новыя выпрабаванні, і за карткі квітнення зараз не даюць іх. Што ж... Ладно. Што я змагу зараз разыграць? Толькі фермы. В прынцыпе, магу фермаў назбіраць, але ж хочацца чагосьці цікавейшага. Тады, напэўна... Так, гавань. Гавань яна часам... Яна абменьвае рэсурсы ці карткі? Вось... Так, яна абменьвае карткі. Добра. Тады... Каб скінуць. Падзямелле непатрэбнае. Вечнае дрэва. Вось вечнае дрэва выглядае спакусліва, але ці змагу я атрымаць дастаткова рэсурсаў, каб яго пабудаваць. І яшчэ палац выглядае прыемна. Палац дае ачкі за кожную унікальную канструкцыю. І суд, будынак суда дазваляе пасля пабудовы
пасля пабудовы атрымліваць рэсурсы. Файна. Так, вось гэта мне не спатрэбіцца, таму што мне картак і так зашмат. Вось гэта я б хацела пабудаваць. Ну ладно. І вось гэтага я не буду выкарыстоўваць, таму што у мяне і так не хапае ресурсаў, тут жа не хапае. А вечнае дрэва, ну, яно выглядае вельмі спакусліва. Ладно, не будем разыгрываць яго. І каменьчыкі. Няхай будуць каменьчыкі. Я зразумела, астатнія мае супернікі працуюць як звычайна. У кагосьці у вавёркі яшчэ вясна, а вось у мяне зараз восень. Так, гэта склад. І тут можна размясціць рэсурсы і потым іх забраць, калі размясціць сюды працаўніка. Але іх можа забраць хтосьці іншы. Вось і чым фішка. А гэта супрацоўнік таверны, ферма. І вось я магу вось гэта зараз пабудаваць. Або не, я лепш пабудую суд, які будзе даваць мне рэсурсы. Вось, выдатна. І зараз я магу нацягаць картак тады. Так, выдатна, яны вызвалілі мне каменьчыкі. Я магу... Выдатна, якая выдатная картка. Я тады разыграю суддзю зараз бесплатна у звязцы з будынкам суда. Будынкам суду, за ўсё. Вось, і тады змагу... Так, займу каменьчыкі. І тады я змагу пры пабудове новых будынкаў атрымліваць і абменьваць рэсурсы. Круто. Выцягну картку. Ферма. Дарэчы, вось гэтае месца дазваляе атрымліваць пераможныя ачкі, выцягваць карткі. І, в прынцыпе, можна накідаць сюды працаўнікоў, так як яно не абмежаванае, і нацягаць проста працоўных, нацягаць пераможных ачкоў. Можна замяніць? Не, мне не патрэбна замяняць рэсурсы. Хаця каменьчыкі, напэўна, лепш замяніць. Так, я заменю каменьчыкі. Ось каменьчыкі заменю на малінкі. Так, пабудавала і атрымліваю каменьчыкі ці вось гэта. Няхай будуць каменьчыкі. Каменьчыкі справді складана атрымліваць. Тады універсітэт. Пачакайце, по-моему, там же ў адным з выпрабаванняў патрэбны... не, там патрэбны доктар, а не універсітэт. Доктар звязаны з універсітэтам, але гэта не тое. Так, тады галінкі і картку. Яшчэ адна крама, да? Можна атрымаць яшчэ краму. Так, што тут ёсць? Вежа. Вежа і склад. А што? А яшчэ ёсць пастух. І пастуха можна разыграць, але няма могілак, каб узяць тую
взять тую падзею. Што ж. Цікава, цікава. Я так адстаю ад усіх астатніх. Ну ладно. Мабыць, накіраваць працаўніцу чарапашку сюды. Так, выцягнула. О, выдатна. Выцягнула картку, і можна тады танней пабудаваць, выцягнула кран, які дазваляе танней будаваць розныя пабудовы. Яшчэ ў мяне ферма ёсць, я магу яе пабудаваць. Ёсць вечнае дрэва і ёсць замак. Я тады пабудую кран. Добра, я тады скарыстаюся гэтай. Замест каменьчыкаў скарыстаюся тады... Не, няхай будуць ягады. Ягады. І яно прапануе мне атрымаць рэсурс. Выдатна. І тады... Так, я змагу такімі тэмпамі пабудаваць палац. Ось. Каб пабудаваць палац, мне яшчэ патрэбная смала. І за одну картку выцягну. І я тады змагу скарыстацца кранам, каб... Дарэчы, яны паздабывалі... Я не паспела скарыстацца падзеяй. Што ж, у мяне тут... Давайте. Тут у мяне ўвогуле няма, а тут яшчэ 2 вандроўнікі патрэбныя. У прынцыпе, можна будзе разыграць вандроўнікаў. Я магу разыграць палац. Ці вандроўніка спачатку. У мяне ж на 2 палацы. Ажно 2 палацы. А гэта выдатна. Гэтая картка дазволіць мне атрымліваць смалу. Я, напэўна, як разыграю палац, потым буду на яе арыентавацца. А гэтая дазволіць мне атрымліваць галінкі. Вельмі прыемна. Мабыць, варта спачатку разыграць ось так. Ось так. Дазволіць... Ось прапушчу. І... Ось каменьчыкі. Ой, як прыемна, што я смагла пабудаваць будынак суду, і тады магу цяпер... Так, што мне даў? Мне... Вожык даў мне пошту? Вау! Вожык даў мне пошту. Дзякуй, вожык. Яна мне патрэбная для нейкай... Не. Я ўвесь час блытаю лакацыі і звязаныя з імі істоты. Мне патрэбная не пошта. Вожык зрабіў пераклад карэспандэнцыі. Відаць так. І яму пошта больш не патрэбная, таму я надаў яе мне. Выглядае на тое. Так. В прынцыпе, я магу пабудаваць палац. Палац дае за унікальнай канструкцыі. А унікальныя канструкцыі не то, каб мне багата. Вось гэта дае смалу. Добра, адразу дае смалу, і я зноў зарабляю каменьчыкі. І, у прынцыпе, магу пабудаваць палац. Так, я змогу пабудаваць палац. Ось, будую палац. Так, магу скарыстацца краном, потому что калі не скарыстаюся краном, мне не хопіць. І... Ось так. І зноўку зарабляю. Толькі магу гэты раз зарабіць не каменьчыкі, а смалу, напрыклад. Так, таму што смала мне патрэбная.
І я ўсё адно адстаю па ачках. Тады я зараз вось возьму смалу і картку і паспрабую пабудаваць пошту. І тады скіну палац іншаму гульцу. І я магу бясплатна... Я змагу набудаваць ферм і бясплатна тады пабудаваць баржавую рапуху, і яна зможа даць мне проста да халеры галінак. А ў мне ферма адна пакуль што. Я магу пабудаваць яшчэ ферму. Ці я не магу? Я не магу пабудаваць ферму, таму што мне не хапае рэсурсаў. Тады я, напэўна, спачатку рапуху возьму. Не. Тады ці ферму спачатку? Мабыць, варта і ферму. Ось так. І змагу аднавіць рэсурсы. Файна. О, вось, я змагу і рапуху, і тады бясплатна з фермай звязаць збіральніка. Давайте, супернікі, давайте хутчэй. Вось, датна. Рапуха. Звязваю. І збіральнік. Яны сыгралі збіральніка. Дранікі? Не, я дранікі не казала, але дранікі заўсёды дарэчы, таму дзякуй, што сказала ты. Дранікі гэта заўсёды прыемна. Ферма. А вось яшчэ ёсць... гэта ж ашмурэць. Гэта часоўня. Збіральніка. Так, не дранікі, а збіральніка. Але збіральнік можа сабраць бульбу і прыгатаваць дранікі. Таксама варыянт. Ось. І... ёсць яшчэ вось могілкі таксама з'явілі. Так, ціха, я пакуль не планую будаваць, я хачу паглядзець, якія тут ёсць. Ёсць у мяне разыграны. Ці разыграны ў мяне пастух. Не, нешта не бачу пастуха. Так, пачакайце. Могілкі і пастух. Памяць пра тых, хто палі. Могілкі і пастух, але пастуха няма, і гэтага няма. Нікога ў мяне няма. Эх. Тут што? Кого мне разыграць? Не только дуже багата было монаха. А монах што? Можна аддаць да 2 ягад іншым гульцам, каб атрымаць за кожную па 2 ачкі. Можна пошту, тады скінуць карткі. Даць 2 карткі апаненту і скінуць усе карткі, і тады набраць картак да ліміту. Можна так зрабіць. Скінуць 2 карткі апаненту. Монах. Але тады ў мяне не будзе ягад, калі я зараз разыграю монаха. Я, напэўна, зраблю палаца мне патрэбна. Палац я скіну тады. А гэта дазволіць атрымаць... Вось гэта дазволіць атрымаць ягады.
Выдатна, я так і зраблю. Камінчик замінити на галінки. І отримати... Що отримати? Смолу. Смола мені зараз потрібна. Так, ресурси скончилися. Ресурси хоч і скончилися, але у мене зараз якраз є достатково... Так, это можно пропустить. Достатково ягод, каб отдать. Кто там спозняется? Ваверка спозняется. Ваверце, значит, я отдаю 2 ягоды и отрымливаю очки. Ну, теперь ресурсы скончились. Что ж, по галинке тады. Доктор. А, у меня з'явився доктор. Доктор і паштовий голуб. Але у мене нема зараз паштового голуба. І я зараз... у мене увесь город уже заняты. Так что я зараз уже не змогу новых разыгрывать. Могу толькі вось гэтых, якія вандроўнікі, але вандроўнікаў тут няма. Тады я, напэўна, зараблю вось так. Буду збіраць карткі. З'явіўся пастух. З'явіўся пастух, і тут былі... А не, былі даспылі. І... А як жа можна скінуць карткі тады? Вось зараз бы мне вельмі было дарэчы скінуць карткі з горада. Ну ладно, можа сапраўды тады просто зарабіць ачкоў на гэтых. Што ж, я не разлічыла вось гэта абмежаванне на карткі ў горадзе, і такім чынам пропустила той момент, что у меня скончилось место, потому что у этой гульні есть обмежевание на колькость карток у городе. Что ж, ну ладно. Их же уже... Не, потрібні певні механізми, каб їх скинуть. У ваверки 61 очко. Ось кому добре. А я змогу разыграць? А, я, в прынцыпе, напэўна, змогу разыграць вось гэтага. Атрымаць 3... Можна паспрабаваць. 3 ягоды. Было бы, дарэчы, зараз каралеву атрымаць. Можно поменять ресурсы, картки на ресурсы. Палац. В принципе, можно зараз все уже сдавать, потому что гульня скончилась так, ваверка назапасила, это правда. Тады 2 ягодки, каб разыграць. И мне не застанется працаўнікоў, каб разыграць. А гэта? Чому? А, мне показывает, что я могу разыграць, тому что яны могуць падзяляць... О, дарэчы, вы зараз побачыце. І ресурсы. Каб мне яшчэ былі патрэбныя ресурсы. Вось, паглядзіце, калі, ну, у арыгінальнай гульні муж і жонка, а тут збіральнікі, калі яны збіраюцца разам, атрымліваецца вось такое сэрцайка, таму што яны падзяляюць
падзяляць одну ячейку. Ось, эканомныя істоты. І ўсё. Тады мой ход скончыўся, я займаю другое месца. Вось, другое месца, у мяне 48 ачкоў, вожык адстаў, яго 39, но вавёрка сапраўды багата назапасіла, у яе яна сабрала 3 падзеі і назбірала 65 ачкоў. Вось, такая гульня ў нас атрымалася. Так што сёння мы паглядзелі, як гуляць Эвердэл. Гульня сапраўды вельмі прыемная, вельмі такая дазваляе адпачыць. Ось, і таксама вельмі прыемна яе гуляць у жывую, у настольную версію. Ось, і калі вам давядзецца яе пагуляць, я вельмі раю. Так, гульня проста неймаверна візуальна прыемная, і вы можете яшчэ пашукаць відэо ў інтэрнэце, што як яна выглядае ў выглядзе настолкі. Там вось гэтае вечнае дрэва, на якім змяшаюцца падзеі, і ну вось як мы бачылі сёння падчас стрыма, што яно так узвышаецца над астатнім горадам. Яно і ў настолцы сапраўды узвышаецца. Гэта такая зборная пабудова, якую трэба сабраць. Вельмі класна, раю паглядзець, гэта вельмі прыемна. Так, каб разабрацца, трэба, конечно, самастойна пагуляць, таму што вось я як бы ўсе гэтыя механікі каментавала сёння, але механік там сапраўды шмат, і многае залежыць ад таго, якія вам патрапіліся карткі і на лузе, і ў вас у руцэ. Вось. І трэба адаптавацца з наяўных рэсурсаў. Плюс там жа унікальныя падзеі, унікальныя лакацыі, вось куды можна адпраўляць працаўніц. І тады кожная гульня, кожны раунд у гульні, ён атрымліваецца унікальным, што сапраўды робіць разнастайным гульнявы працэс, нягледзячы на тое, што у кожнай гульні аднолькавая мэта. Ну, а на сёння тады ўсё. Дзякуй вялікі, што завіталі. Мне было прыемна бачыць. Спадзяюся, вам гэтая гульня спадабалася так жа, як і мне, тому што яна сапраўды вельмі прыемная. І тады да наступных стрымоў, а на сёння тады ўсё, і да наступных сустрэч. Дон завітаў толькі што, але я ўжо скончыў, але дзякуй, што завітаў. І Арыгана, дзякуй табе, дзякуй, што за твае каментары, заўсёды прыемна цябе бачыць. І тады да новых сустрэч і да пабачэння. На сёння тады будзе ўсё.